Два новыя міністры. Кіраўніком міністэрства архітэктуры і будаўніцтва прызначылі Вадзіма Альшэўскага, а міністрам лясной гаспадаркі Сергея Ульдзіновіча. У спадзеве на павышэнне эфектыўнасці працы ўлады таксама прыдумалі і новае пакаранне для беларускіх аграрыяў. Працаўнікоў, якія дапускаюць парушэнні падчас уборачнай, будуць адпраўляць на вайсковыя зборы. І ўжо выпрацавалі механізм, каго, куды і як. Гэтак недобросумленных работнікаў абяцаюць адпраўляць на зборы на 2-3 месяцы. Цытуе Белта кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрия Крутога. Болей за тое, паводле Крутога, стандартных абмежаванняў паводле ўзросту ці стану здароўя не будзе. Подтянуть эту исполнительскую дисциплину на местах нужно, фактически в режиме военного времени. И фактически вот те взяточники, несуны, пьяницы, разгильдяи, лентяи, они по определенному алгоритму будут поступать в распоряжение министра обороны. Спісы таких несумленных працаўнікоў будуць складаць старшыня райвыканкаму, военкам ці кіраўнік сельгасарганізацыі. А на зборах ім абяцаюць вайскова-выхаваўчыя вучэнні з элементамі фізічнай падрыхтоўкі. А у нас на сувязі з'явіўся Юры Дракахруст, палітычны аглядальнік. Спадар Юры, добрый вечар. Добрый вечар. Прывітанне, добрый вечар вам і добрый вечар гледачам Белсата. Перад тым, як пачнем абмеркаванне апошніх кадравых перастановак, а таксама ініцыятывы ўладаў адносна, так бы мовіць, аграрыяў на вёсцы, як яны там працуюць і гэтак далей, хацеў бы, каб мы некалькі словаў прысвяцілі светлай памяці Юрыю Хашчавацкаму, кінарэжысёру, грамадскаму дзеячу. Літаральна перад эфірам мы даведаліся, што ён адышоў у вечнасць. Спадар Юры, як вы яго згадваеце? Я добра ведаў Юрыя. Мы даволі шмат камунікавалі ў 90-е гады. Я думаю, што для людзей маго пакалення адной з самых важных падзеяў, самых галоўных падзеяў яго творчага шляху, і это, я б сказаў, і падзея беларускай палітычнай гісторыі, гэта, зразумела, яго стужка пра Александра Лукашэнку. Яна тада зрабіла эфект проста як бомба. Это такая хроніка, як бы мовіць, ранняга Лукашэнку. Я чуў нейкія байкі, што калі сам Лукашенко паглядзеў, так он ледзь там не стул зламаў ад злосці, так яму это як бы трапіла, і ён зразумеў дакладнасць як бы гэтых метафораў Юрыя, это его іроніі. І, конечно, той вобраз, які быў створаны той стужкай, ён шмат каму запомніўся. У Юрыя было шмат іншых і выдатных, і, можа, у творчым сэнсе нават больш цікавых, больш значных стужак, але гэтая стужка, абыкновенны прэзідэнт, яна стала палітычнай падзеяй. На ее рэагавалі, ее каментавалі, і я кажу, што не так часта кіно робіцца часткай гісторыі. Я магу сказаць, што, скажем, калі браць савецкі перыяд перабудовы, фильм Абуладзе, ён быў такой же стужкой, которая потом разлетелась на цитаты, колькі ісці да храма там і гэтак далей. Я бы сказаў, што для Беларусі стужка Хашчавацкага, она мела такое ж значэнне, такое ж вялікае значэнне. Спадар Юры, калі пераходзіць да гэтых навінаў, якія сёння з'явіліся, два новыя міністры архітэктуры і будаўніцтва ды лясной гаспадаркі, ці ўвогуле гэтае прызначэнне маюць нейкае вялікае значэнне для беларускай палітыкі? Усё ж, падаецца, міністэрствы не такія топавыя. Так, я думаю, і мне цяжка сказаць, якое палітычнае значэнне яны могуць мець, хутчэй за ўсё ніякага. Наўрад ці адпаведна архітэктура і лясная гаспадарка неяк як бы расквітнеюць пры
пры гэтых міністрах. З іншага боку, они не абавязкова кепскія спецыялісты. Урэшце рэшт, як бы, паколькі в гэтых галінах, як бы, палітыкі не так і шмат, ну, ёсць пэўная адміністрацыйная, як бы, практыка, прызначаюць, напэўна, не самых ўжо і кепскіх спецыялістаў. І в этом сэнсе я не выключаю, што была б у Беларусі, як бы, квітнела б дэмакратыя, буяла. Магчыма, менавіта гэтых людзей прызначылі бы на гэтыя пасады, і прызначалі б на гэтыя пасады, бо як бы чынавенскі корпус, ён, ну, прыкладна аднолькавы. Дарэчы, і быў бы, калі б, я кажу, здарыліся велізарныя грамадскія змены ў Беларусі, але гэты корпус не вельмі, я думаю, б змяніўся збольшага. Таксама сёння стала вядома, што Лукашенка вырашыў узмацніць ролю Саўбезу. Маўляў, Саўбез павінен не ўпускаць з поля бачання камітэт дзяржбяспекі. Ну, тут трошкі таксама не зусім, можа быць, для шырокай аўдыторыі зразумела, што меў на ўвазе узурпатар. Як вы расцэньваеце вось гэтыя ягоныя такія словы, што Саўбезу трэба больш кантраляваць КДБ, што маецца на ўвазе? Ну, это складана сказаць, што ён меў на ўвазе, это неяк так, это вельмі своеасабліва сфармулявана, але я не выключаю, што вот эта реплика, якая прагучала з вуснаў Лукашэнкі, ну, яна адлюстроўвае пэўнае спаборніцтва, пэўную, можа, нават барацьбу, канкурэнцыю галоўных асобаў беларускай палітычнай іерархіі, галоўных сілавікоў. Ну, напэўна, спадару Вальфовічу, можа, не вельмі падабаецца тое, што надта ўжо Іван Тэртэль забраў всякіх паўнамоцтваў. Мы бачым, это его праца ж, это ж не толькі КДБ, не толькі, як бы, там палітычны вышук і гэтак далей. Мы бачым, як Тэртэль удзельнічае фактычна ў розных дыпламатычных перамовах і з суседзямі, там, і з Польшай, з Літвой, з Украінай, і з Трампам, і з амерыканцамі. За сталом часам сядзіць менавіта Тэртэль, а не Рыжанкоў, напрыклад. Вот. Ну, магчыма, Вальфовічу это не вельмі падабаецца, што як бы надта ўжо стал моцны Тэртэль. А можа, Лукашэнку так падалося. То есть это ўсё робіцца зразумела з яго дазволу і па яго загадзе. Але, ну так, ну загад-то быў, ну надта ты, Іван, добра его выконваеш, магчыма, падумаў Лукашенко. І вырашыў, што а вот хай Вальфовіч паглядае яшчэ, а раптам, аж Бог ведае, што будзе. Вот. Так что, ну, вот я бы сказал, что это адлюстраванне, напэўна, ну, змаганне, не змаганне, но пэўнай канкурэнцыі, пэўнае спаборніцтва за доступ да цела, за пэўныя, ну, такія нефармальныя функцыі, можа быць, вагу у беларускай номенклатуры. И вот я бы сказал, что это хутчэй адлюстроўвае вот это вот, як бы, дужанне сілавікоў, дужанне людзей у пагонах. Гаспадар Юрый, таксама мы сочым за развіццём сітуацыі вакол загадаў Лукашэнкі, дакладней таго, што ён увёў мабілізацыйны рэжым правядзення ўборачнай, пасля чаго розныя чыноўнікі кажуць пра тое, што трэба кантраляваць работнікаў сельскай гаспадаркі, а калі тыя, маўляў, нядбайныя, то іх трэба скіроўваць на вайскова-выхаваўчыя зборы. Пры гэтым кажуць пра тое, што яны будуць доўжыцца некалькі месяцаў і абсалютна не будуць мець абмежаванняў па здароўю. То бок, на вашу думку, ці тут не ідзе гаворка пра тое, што это фактычнае парушэнне закону, ці агулам можна такім чынам скіроўваць людзей? Ну, ведаеце, я не юрыст, я не знаўца заканадаўства, таму дакладна вам адказаць не магу. Ну, як бы, як прафан у заканадаўстве. Мне здаецца, што вот эта формула, што абмежаванні па здароўю не дзейнічаюць, ну, это даволі дзіўна.
Это абмежаванне запісанае якраз у законе. Вось, і ну, магчыма, будзе прыняты нейкі іншы закон, ці указ Лукашэнкі на гэты конт будзе выдадзены, што значыць вот, як бы, можна людзей прызываць на зборы, не зважаючы на іх здароўе. З іншага боку, ведаеце, тут складана, як это будзе аформлена. Бо, наколькі я ведаю, любого чалавека, як бы, прызыўнога ўзросту, военкомат можа прызваць на гэтыя зборы, не тлумачачы прычын. Вот просто таму, што бацькаўшчына захацела, запатрабавала. І таму не выключана так, што нейкаму там чалавеку, які, можа, не вельмі дбайна працуе ў калгасе, вось, яму проста скажуць: мы вас прызываем. Таму, што бацькаўшчыне трэба. А насамрэч, так, паміж намі за тое, што вы кепска працавалі. Ну, это паміж намі. Як бы, таму, што в законе не прапісана такая прычына, як бы, з-за кепскай працы. Але я яшчэ раз паўтараю, наколькі я ведаю, прызваць могуць любого і по любой прычыне, не тлумачучы прычыну. Вот я памятаю, здаецца, 20-го году неяк прызвалі нашага калегу, палітычнага аглядальніка Артёма Шрайбмана. Прызвалі і прызвалі. Вы прызыўнога ўзросту. Чаму прызвалі? Таму, што захацелі. Таму, што палічылі, што вы патрэбны дзяржаве. Ну і прызвалі. Пайшоў пару месяцаў, Артём паслужыў. Вот. Так што сам по сабе вот прызыў, як бы, я не думаю, што это незаконна. Прызваць могуць любога. Мужчыну прызыўнога ўзросту. Але мы ж бачым, як бы, пэўны ажыятаж. Але ведаеце, што тычыцца як бы механізму, я себе уяўляю, ну вот якое моя такая рэканструкцыя сітуацыі. Відаць, ёсць праблемы з уборкай. Не ведаю, якія, ці таму, што там хто-то не кепска працуе, ці нейкія іншыя. Вось. В этом сэнсе спадар круты, чалавек дасведчаны ў эканоміцы, ён ведае, як бы, якія ёсць эканамічныя метады. Магчыма, не вельмі яны, як бы, ёсць магчымасць іх ужываць, таму што, скажем, грошай у дзяржавы не шмат, вот, плаціць людзям. Таму што? Паглядзі на Лукашэнку. А Лукашенко як? Вот мы бачым, і круты бачы. Того посадить, гэтага расстраляць, таму кайданкі адзець, дысцыпліна, парядак павінен быць. Нават круты, калі сам не такі чалавек, не лічыць, што это там чароўная палачка. Ну, добра, надо что-то придумать. Надо что-то придумать такое, вот, чтобы мы порядок установим. Мы лепший порядок установим. Ну, сказать людям, что их посадишь за то, что они кепска працуют, ну, как-то неправильно. Хотя, может, это будет наступная фаза. Ну, давайте войско заберем. Скажем людям, значит, заберем войско на пару месяцев. Ну, вот и придумал. Спадабаецца это Лукашенко? Можа, не спадабаецца, дарэчы. Вот. Это асобная тэма, мы можем поговорить. Там вельмі цікавая была реакция Хрэніна на этой заявы. Так, дакладна, бо міністр обороны Хрэнін сказаў, што войска як бы не для того, каб кагосьці перавыхоўваць. Не збіраецца кагосьці перавыхоўваць, але спадар Юрый, тут вось... Ну, в этом сенсе тут, ведаеце, как бы сутыкнение двух этык. З аднаго боку, вот такой этыкі крутога, она хутчэй за ўсё як бы спраекаваная з Лукашэнкі, трэба наводзіць парадак. Вот. А з другого боку, ну, у Хрэніна сваё ведомство, навошта яму гэтыя людзі. І потым у него ёсць, ну, пэўнае такое, ведаеце, вайсковае ўяўленне. Ну, армія это гонар, это доўг, а в формуле крутога армія это ледзь не турма. Это месца пакарання. І прычым тут цікавае, ведаеце, такое перагуканне гістарычнае. Ну вот в Расійскай імперіі, ну это была просто форма пакарання. Барин, памешчык мог паслаць свайго прыгоннага, як казалі, аддаць в рекруты. То есть аддаць войска. Вот он кепска працуе, лайдак. А вот ты царю батюхну паслужыш 25 гадоў, там тебе мозги вправят.
Это была даволі распаўсюджаная практыка. Але І в спадар этом Юрый, сэнсе тут таксама смешна, ж што- трэба мець на ўвазе, што в сітуацыі, калі яны ажыццявяць тое, што хочуць, тое, што прапануюць, калі хтосьці дрэнна працуе, сапраўды нейкая праблема са зборам ураджаю, а людзі замест таго, каб дрэнна, але збіраць ураджай, пойдуць у войска, перавыхоўвацца, ці вучыцца чамусьці, ці дапамагаць, то з ураджаем то праблема пасля гэтага не будзе вырашаная. Ну, так ведаеце, тут же як бы ідэя-то не ў тым, чтобы людзей забраць. Ідэя, па сутнасці, это людзей напалохаць. І замысел такі, мы людзей напалохаем, і яны стануць працаваць добра. І тады нам і не давядзецца іх забіраць войска, таму што няма нам ахвоты войска іх забіраць, і вот Хренін іх і не хоча прымаць войска. Але ну а раптам напалохаем. Тым больш, што ведаеце, в этом напалоханні как бы ёсць такі как бы і другі слой. Все ж бачаць, што вакол адбываецца, што ва ўкраіне адбываецца. І чалавек можа думаць, меня сёння на 2 месяцы забяруць войска. А раптам сітуацыя так складзецца, что я окажусь не на сборах, так сказать, там, бухать партизанам, як звычайно сборы проходят, а в окопе окажусь, на фронте. Спадар Юрый, акурат, вот так хацелася б яшчэ ўдакладніць, так, называюць менавіта мяжу Беларусі з Украінай. І тут паўстае пытанне, ці сапраўды тут, ну, такое умоўна прыдуманае пакаранне, ці ўсё ж такі там на той мяжы сапраўды для нечага патрэбна больш людзей у арміі? Ці это для чагосьці можа Видите, я думаю, что коли было потребно больше, то навряд ці бы туда вот этих, як их в народе называют, партизанов кинули. Потому что, ну, коли б уже война почалася, то все ж таки, як бы, ну, посылать людей просто на смерть, это и так бы было посылать на смерть, но мела б сэнс посылать людей, ну, хоть неяк спрактыкаваных неяк. А тут, ну, просто человек от працы, от сахи, что называется, от рала забрать, ну, это просто смертник. Это, Просто бачым, это як бы, гэта такія вось метады, як вы згадывалі з часоў расійскай імперыі, і адпаведна эпітэты ўжывае вось нават кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі, называючы людзей, якіх могуць на зборы забраць, цытата, п'яніцамі и лайдаками, то практично ну, а ведаете, вот я думаю, что вот этот вот тест, то есть, ну, хутчэй за все я кажу, хутчэй за все, ведаете, будет так. Кагосьці папалохаюць, а вот реально, каб это был реальный поток, я не думаю. Тому что нават со словаў Хреніна вынікае, что не вельмі для этого ёсць умовы, не вельмі як бы на это будут настроены военкоматы, і таму хутчэй за ўсё это, ну это не спрацуе. Акрамя таго, не выключана, что вот я казаў вам про как бы внутриапаратную гульню паміж Вольфовичем и Тертелем. Ну такая же гульня, такая же змаганне можа быць і паміж Крутым и Хреніным. То есть Хренин может пойти до Лукашенко и сказать: Александр Григорьевич, ну, в уголе, так сказать, служба в армии, это ж гонор, это ж... Мы ж с вами вот служили, ах, ти служил там Крутый, это проблема. А тут, ну, как бы, это принижение армии. И Лукашенко может подумать и сказать: ну да, ну как-то оно не вельми. Причем с пункту гледжання вот нашей державной идеологии, не с пункту гледжання там, что нам Захад подкидает, и законов, это законы хрен с ними, неважно. А вот как бы с пункту гледжання нашей державной идеологии, ну вот как бы в армию як турму послать, это неправильно. Что ж, будем спадар Юрий далее это их змагання може яшчэ, але ведаеце, вот мне здаецца, вот этот тест Крутого, он, мне здаецца, вельмі важный для одного вельмі важного прогноза. Вот в адрозненне от цяперашняй расійскай армии, имперская армия воевала не за грошы. В этом сэнсе цяпер выключение: расейцы ўпершыню ў жыцці воююць за грошы, причем за великие грошы. Калі, барані Бог, Беларусь будзе втягнутая в войну, ніякай войны контрактников, причем с вар'яцкими грошами, как в России, в Беларуси не будет. В Беларуси будет мобилизация, и будут воевать не контрактники, будет воевать призыв.